Добрый ход, Казик. А то. Ну, что откажешь, Юзик? Неплохо, неплохо. Ой! Ой. Хлопчики, что нам робить? Что робить, як что? Ховаться ў бульбу. Тишей! Не ворушитесь! Може, обойдется. Лететь назад. А калі не обыдется? Хлопчики, я чула, что калі у цябе аллергия на пчалиный яд, то можно померці просто праз один укус. Вось. Не памерці, Нінка, ну прынамсі не адразу. Просто ад гэтага можа здарыцца ацёк, і трэба будзе аказваць тэрміновую дапамогу. Мамачка родненькая, не, я сёння не памру. Я бачу, як мой тата паляваў на мух з газетай. О! Ну, так, я скручу зараз гэтую газетку і як дам! Запомніце мяне героем, так? Вітанкі, сябры мае! У мяне добрыя навіны. Хутка будзем адвіроўваць мёд на нашым пчэльніку. Нічога сабе. Тишей, пан директор! Ратуйце! Забіце яе! Што здарылася? Каго ратаваць? Каго забіць? Пчелу, пан директор! Пакуль яна нас усіх не покусала, і мы сёння не померли тут усе! Вы ж такие молодые! Супакойцеся, сябры, ніхто сёння не памрэ. Нават пчолка, у якой да гэтага нават болей шансаў, чым у нас усіх. Таму што як толькі пчолка адзін раз кагосьці уджаліць, яна сама памірае. Такія справы. Ух ты! Ды ўвогуле гэта вялікая рэдкасць, калі пчолы джаляць кагосьці так далёка ад вуля. Калі яны і ахвяруюць сабой, то дзеля абароны сваёй сям'і, а не проста так, каб зрабіць камусьці балюча. Сябровачка моя. Эх, у яе і так зусім няшмат часу. Падчас сезона медазбору пчолкі жывуць рэдка больш за месяц, але за гэты час паспяваюць папрацаваць і прыбіральшчыцамі ў вуллі, і карміліцамі для лічынак ды каралеўны маткі, і нарэшце зрабіцца лётнымі працаўніцамі і назбіраць кожнае каля чайнай лыжачкі мёду. А потым у іх проста да рэшты зношваюцца крылцы ад пастаяннай працы, і яны, на жаль, гінуць. Ось так. Такая маленькая, так шмат працуе и так мало жыве. Мне яе шкода. Твоя правда, Нілка. А вы ведаеце, сябры, што без пчол чалавецтва, па ацэнцы Альберта Эйнштейна, змагло б пражыць не больш за 4 гады. Не апыляліся сады і агароды, ураджай не вырастаў, наступіў бы голад, ад якога не ўратавала б нават генная інжынерыя. Ну што, страшна? Так што, дзеткі, шануйце, калі ласка, пчол. Яны для нас адны з найлепшых сяброў на планеце. А цяпер, калі ласка, не шуміце і не рабіце рэзкіх рухаў. Я паспрабую з ёй дамовіцца. Будет тебе пчелка, солодка не елка. Ты пылок неси, пчеленятам усім. Ты неси нектар, королевний удар. Сота ў сотні сот, барані ад псот. Запаўняй паўней, зачыняй шчыльней. Будзе зіму шым, выжываць усім. Будзе вёсну лёд, будзе ўлетку мёд. Будзе юзікрат, ураджайным сад. Будем мы спяваць, з пчолкай сябраваць. Будзе вёсну лёд, будзе ўлетку мёд. Ляці! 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 Ой, якое цудоўнае стварэнне! Ну, сапраўды, мне сорамна, што я мог яе забіць часопісам.
больше ніколи так не зроблю. И мне, что наполохало вас, хлопчики, своими страшными историями. Сябры, а у мяне да вас прапанова. Якая? А давайте правядзем незапланаваны занятак прыродазнаўства і пасадзім у садзе некалькі прыгожых кветак, каб нашым пчолкам было не так далёка лётаць за нектарам. Давайте! Нарешті на вулицю! Тады казік рыдлёўка, Ёсць рыдлёўка, пан дырэктар! юзік вада, Ёсць вода! мілка насенне. Насенне целый мешочек, ветошне. Тады наперад, мае юныя натуралісты. Наперад! А вас, хлопчыкі і дзяўчынкі, я папрашу у каментарах пад гэтым відэа напісаць, якіх яшчэ карысных насекомых вы ведаеце. І абяцайце, чуеце, абяцайце, што вы ніколі не будзеце нікога крыўдзіць. Абяцаеце? Обяцаем. Тады убачымся! У нашем Вясёлым садку! Ой, О-хо-хо, ляцяць! Я Будем сябраваць. А я пчолка-матка.